Добрий вечір, сябри. Привітання, дівчинки і хлопчики. Салют усім глядачам колиханки. Сподіваємося, сьогодні був цікавий день. І у вас добрий настрой. Ой, не во всіх. Это дрянно. Что ж робить? Усё просто. Мы повинны гэта выправить. Правильно. А які пропанови? А у мене ідея. Так, якая? Давайте так. Кожний подрихтує історію, у яку тяжко повірити, про некого з нас. А остатнім і вам, сябри, треба здогадатися, де правда, а де видумка. Чи правильно я зрозумів? Треба розказати любую історію, чи справдну, чи видуману. Ага. Клас. Гэта як вера і не вера, тільки про нас. Ага. Гэта, калі ты, Яночка, напрыклад, будзеш расказваць пра мяне, павінен адгадаць буслік, так? Так, і глядачі. А калі Нестор про мяне, то ты, Яна, і глядачі павінны вырашыць, правда гэта ці не. Правильно. Зразумела, мы згодныя. А можна я пачну? Я ўжо ведаю, што расказаць пра Нестора. Ого, пра мяне! Цікава, што? Ты галоўна маўчы, пакуль яны гледачы не адкажуць. Добра, маўчу, ні слоўца. Слухаем, буслік. Так, Невік Нестор чытаў цікавую кніжку. Пакуль падобна на праўду. Так, сябры? А вы далей слухайце. Каб не спыняцца, калі захочацца есці, ён загадзя паставіў побач смачненькую талерачку з яблычкамі, там, грушамі, бананамі. Сапраўды, я так часам раблю. Чытаеш і адначасова сілкуешся. Нестор! Я забыў, прабачце, калі ласка. А тады наш Нестор так зачытаўся, зачытаўся, што проста ўзяў, ты з'еў не толькі ўсю садавіну, але і саму талерачку. Мусіць, галодны вельмі быў. Ну, дык які адказ? Так. Як думаеце, дзяўчынкі і хлопчыкі, я лічу, што гэта можа быць праўдай. Не разумееце, чаму? Ну, зараз слухайце. Буслік, я гатова адказаць. Давай! Я веру, што такое магло быць. Ого! І чаму? Бо талерка гэта, як ты сам сказаў, была смачненькая. Можа, яна была зроблена з хлебу. Я бачыла, такія бываюць. А, Нестор? Буслік, мне ўжо можна гаварыць? Можна! Сапраўды была такая гісторыя. З задавальненнем з'еў хлебную талерку. Ура! Молодчина, Яна, правильно. А цяпер я гісторыю раскажу пра бусліка. Ух ты! Ну, добра, зараз я маўчок. А ты, Нестор, і вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, думайце. Добра. Аднойчы наш буслік лёг спаць звычайным, а прачнуўся увесь у плямках, нібы лепард. Ха-ха, хіба такое было, буслік? А мяне пакуль не пытайся, нельга. Ну добра. У цябе няма ніякіх плямак, ты ж беленькі. Значыць, ты не верыш, Нестор? Чакайце, дайце падумаць. Як лічыце, сябры, магло такое быць? Думаеце? Ну, добра, буду адказваць, як вы раеце. Мы з гледачамі верым у гэту гісторыю. Хутчэй за ўсё над буслікам нехта пажартаваў і намаляваў яму гэтыя плямкі. Усё правильно! Было такое. Памятаеш, буслік? Хіба такое забудзеш? Ведь пазнаў сябе, калі зірнуў у люстэрка, а гэта топа з цёмам мяне ноччу расфарбавалі. От шкоднікі! Дарэчы, фарба хоць не шкодная была, лёгка адмылася. Лёгка, яна была спецыяльная для тварыкаў і ручак, і яшчэ жывоцік. Ведаю такую. Добра, што Цёма і Топа падумалі пра бяспеку. Нестор, а твоя гісторыя якая? І пра каго? Так, пра мяне была, Была. пра бусліка была, Была. засталася пра Яночку. Ага. Ой. Так, дайце падумаць. Ага, вось вам гісторыя. Яночка, ты пакуль слухай і да пары маўчы. Добра. Слухайце уважліва. Аднойчы наша ліска Яна пайшла ў госці да знаёмай маўпачкі. Малпачкі?
Нестор, ты нічого не блытаешь? Не блытаю, слухайте далей. І гэтая малпачка навучыла нашу ліску караскацца па дрэвах і скакаць па ліянах. Ой, а гэта было у нас? На Беларусі? Ну так, у звычайным лесе, а што? Да нічога. А што далей? А далей Яна і малпачка наладзілі спаборніцтвы на хуткасць. І ведаеце што? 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 Яначка перамагла. Малпу? Так. У скоках по ліянах? Так. Гэта выдумка. Ого, а як ви здогадаліся? Ну як? Бо в наших лясах малпы не живут, ліяны не растуть. Не кажучи уже про те, що Яна ніколи малпу не перескаче. Пробач, Яночка. Пробачаю, які ви кемліві. Сапраўды, не было такого со мной. Так, я гэта ўсё прыдумаў. Гэта, дарэчы, якраз і ёсць нібыліца. Малайчына Бусік, што адгадаў. Яночка, нам вельмі сподобалася твоя веселая гульня у небыліцы. Дякую табе за яе. Так, вялікі дзякуй, Яначка. Ды калі ласка, мне і самой спадабалася. Іншым разам пагуляем яшчэ. А зараз самы час глядзець мультфільм. Дарэчы, пра яшчэ аднаго майстра небыліц барона Мюнхгаузена. Ой, здорово! Глядзім. Эх, ну вось і ўсё. Час класціся спаць. Ой, А можа зубкі чысціць не будзе? Не, што ты, Яночка, абавязкова будзем. Як гэта? ну жартуй, Яна, жартуй. Ну, вядома, жартую, а ты, Нестор, паверыў. Паверыў. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай усім ночы і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зорки с плюшки. Гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.